Ты на культуру. закликаешь, І на траці на журналістику. культуру. Приходзіць блогер Петрухін. А гэтыя бізнесмены Прыходзіць блогер заробяць на Петрухін сабе саміх І самі. кажа, не на то вы траціце. Нахер вашу культуру траце на падрыхтоўку баявых адзінак, якія ўварвуцца ў Беларусь і зрынуць уладу. А культура ваша — это вот Ваши эти танцульки. убыванне конечно. еўрапейскіх грошай. Так што вот ты вот пра адно, Окей. а табе Ну, не заўжды буду пра другое. спрачацца з Блогерам кім? Петрухіным. блогером Петрухам. Заўжды. Як? Петрухіным? Петрухіным. А, Заўжды ёсць людзі незгодныя. Добра. Заўжды ёсць Калі людзі, ласка. якія чамусьці лічаць, Калі што ласка. мы грошы, якія атрымліваем, трацім неяк не так. А зараз квіз, сябры, пытаннічкі. Тыя, хто сочыць за маім каналам, знайдзіце, калі ласка, канкрэтнае месца, дзе я кажу словы, якія мне прыпісаў журналіст Павел Свярдлоў. А калі гэтых слоў няма, то як гэта называецца? Ці гэта наш беларускі залаты журналістскі стандарт? Ці ўсё ж гэта пабочка ад працы ў такіх выданнях, як Куку.орг?